Без свабоды жанчын не магло быць свабоды Беларусі. Больш за 100 гадоў таму беларускі нацыянальны рух ішоў крок у крок з сусветным рухам за правы жанчын. Гісторыкі выявілі ў архіве рэдакцыі газеты «Наша Ніва» цэлы комплекс дакументаў, звязаных з палітычнымі правамі жанчын і датаваны 1905 годам. Гэта значыць, ён быў створаны за год да выхаду самой газеты. Нагадаю, што ў Еўропе права галасаваць на выбарах першымі атрымалі жанчыны Фінляндыі ў 1906 годзе, а ў рэшце Расійскай імперіі ў красавіку 1917 году. Але вось вам шыкоўны факт. У 1901 годзе менскі гарадскі галава Ян Караль Чапскі заснаваў у горадзе таварыства абароны жанчын. Гэта была першая легальная арганізацыя, якая аказвала жанчынам усебаковую дапамогу. Таварыства займалася асветай і арганізацыяй лекцый, давала бясплатныя юрыдычныя кансультацыі, арганізавала папулярныя ў Менску курсы жаночай гігіены, стварыла нядзельныя школы і нават яслі для дзяцей жанчын-работніц. Тутэйшыя жанчыны ад самага пачатку былі дзейснымі ўдзельніцамі беларускага руху. Алаіза Пашкевіч, цётка, стала адной з заснавальніц першай беларускай газеты «Наша доля». Канстанцыя Буйло кіравала першай беларускай кнігарняй у Полацку. Ядвіга Луцевіч рэдагавала газету «Беларусь». Актыўнымі ўдзельніцамі беларускага руху былі Эмілія Садоўская, Зоська Верас, Ванда Лявіцкая, Ядвіга Радкевіч, Паўліна Мядзёлка, Палута Бадунова і многія іншыя нашы жанчыны. Вось жа беларускі рух ад самага свайго пачатку выступаў за роўныя правы для жанчын. І ініцыятыва Караля Чапскага не памерла разам з ім у 1904 годзе. Дарэчы, яго родны брат Юрый Чапскі падчас перапісу насельніцтва ў 1917 годзе, калі ўпершыню задавалі пытанне пра нацыянальнасць, назваўся беларусам. Гэта шмат нам гаворыць і пра светапогляд самога Яна Караля Чапскага. Адным з асноўных супрацоўнікаў Чапскага ў справе абароны жанчын у Менску быў вядомы ў горадзе адвакат Віктар Чавусаў. І вось я з асалодай чытаю ў лістах Зоські Верас, што ў 1916 годзе Віктар Чавусаў на суботніх сходках менскіх беларусаў любіў спяваць па-беларуску куплеты на словы Янкі Купалы і як тут не смяяцца і праўды не казаць. Так што свабода жанчын – гэта свабода Беларусі. І наадварот, і гэта не жарт. Вы глядзіце канал «Свабода Прэміум». Калі вы яшчэ на нас не падпісаныя, то зрабіце гэта як мага хутчэй. І абавязкова пастаўце званочак, каб не прапусціць наступныя ролікі. Пішыце ў каментарах, пра што б вы хацелі даведацца.